Кожнаму, хто наведвае аграгарадок Люсіна ў Ганцавіцкім раёне, адразу зразумела, што гэтыя мясціны коласаўскія. Прозвішчы, якія даваў сваім героям пісьменнік, Занька, Рылка, Цялушка, Жалезныя і зараз тут распаўсюджаны. Нават магазины носяць імёны герояў і назвы твораў знакамітага беларускага класіка. Яго імя і ў цэнтральнай вуліцы. А на месцы школы, у якой настаўнічаў Колас, усталяваны памятны знак. Хочется сказать, что то пребывание Якуба Колоса на нашей земле, оно все-таки внесло какой-то отпечаток на и жителях нашей деревни, и их менталитете, потому что все-таки ощущение того, что в нашей деревне работал классик белорусской литературы, оно осталось, и люди действительно помнят, чтят его традиции. Пачынаючы з мінулага года імя Якуба Коласа носіць і мясцовая школа. Тут ужо 35 гадоў працуе літаратурна-этнаграфічны музей, прысвечаны жыццю і творчасці народнага паэта. У экспазіцыі каля 300 экспанатаў, а экскурсіі праводзяць самі школьнікі. У экспазіцыі нашага музея маюцца ўласныя рэчы Якуба Коласа. Яны з'явіліся ў нас дзякуючы сыну, малодшаму сыну Міхасю Міцкевічу. Ён перадаў у дар нашаму музею партманы, брытву і фотаздымак свайго бацькі. А таксама маюцца копіі рукапісаў, арыгіналы якіх знаходзяцца ў бібліятэцы Францыска Скарыны ў Лондоне. Наперададні коласаўскага юбілея сярод школьнікаў Ганцавіцкага раёна правялі конкурс «Нас слова паэта да творчасці кліча». Наперад у вырай за мной, ды крылі ямчэй разгарнеце. Свой кут прывітаем мы новай вясной. Для вольных і воля на свеце. Усяго ў конкурсе ўзялі ўдзел больш за 40 хлопчыкаў і дзяўчынак. Многія з іх сапраўды закаханыя ў творчасць народнага песняра. Якуб Колос очень любил свою родину, и это выражается в его произведениях. Они очень искренние и пропитаны душевностью. Я горжусь тем, что Якуб Колос является частью истории нашего района. Вдохновившись поэзией Якуба Колоса, меня самому навеяло мысли, чтобы написать какое-то стихотворение. Вот я написал авторское произведение и занял первое место с ним. И очень приятно, что именно Якуб Колос стал белорусским песняром, который прославил наш край. Даже вот в Полесской хронике, в Полесской глуши, на Родственях, даже если замененные были названия, то все понимали, что это деревня Люсіна, либо наш Ганцавіцкі район. Сёння кожны жыхар Люсіна, як і ўвогуле кожны сапраўдны беларус, удзячны Якубу Коласу за тое, што навучыў любіць беларускае слова, якое здольна дайсці да самых патаемных куткоў сэрца. Навучыў берагчы яго і захоўваць, каб аднойчы перадаць нашчадкам. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».